Добры дзень, паважаныя сябры. Думаю, што ў гэты трывожны для ўсіх наш час літаратура ўвогуле, а паэзія ў прыватнасці стане тым сродкам, які ўздыме ваш настрой і паспрыяе здароўю. А я пачытаю для вас свае вершы з новай кнігі «Бэзавы дом». Завядзі мяне ў бэзавы дом, дзе ўспаміны жывуць дарагія, дзе пад маміным цёплым крылом мы былі незваротна другія. Завядзі мяне ў бэзавы дом, дзе надзейныя татавы рукі нас звязалі сямейным вузлом, дзе жыцця спасцігалі навукі. Завядзі мяне ў бэзавы дом, дзе сустрэне мяне мая вішня, што расце і цяпер пад акном, і красуе прыгожа і пышна, дзе гарыць жыццядайным агнём, сэрца светлай, як мара радзімы, дзе яшчэ мы ўсе разам жывём, на зямлі сваёй роднай, адзінай, дзе за круглым, вялікім сталом ні сябрам, ні суседзям не цесна, дзе людзей памінаюць дабром, і бяседа ліецца, як песня. Кожны міг занатую радком, каб у бездань яго час не зрынуў. Завядзі мяне ў бэзавы дом, і я болей яго не пакіну. А другі верш з гэтай кніжкі я хачу вам прачытаць, які называецца «Лепшы горад» і прысвечаны нашаму гораду Гродна. Перабіраю ў думках гарады, куды б аднойчы з'ехаць захацела, ад спраў бясконцых, стрэсаў і нуды, ад стомленасці і душы і цела. Так хочацца бывае ўцячы ад звыклага жыццёвага раскладу туды, дзе ты самотны, ты нічый, нікому не патрэбны і не рады. Венецыя, але там шмат вады. Парыж была, ён мне занадта шэры. Рым вельмі вечны, мне чаго туды? І ў Вене недахопаў бачу шэраг. Сябе на думцы зноў і зноў лаўлю, што з'ехаць, а ніколі не збяруся, бо толькі Гродна ўсёй душой люблю. Куточак унікальны Беларусі. Тут буду адбіваць свае сляды, жыць радасна, пявуча, шчасна, годна. Мне іншыя навошта гарады, калі на карце свету ёсць мой Гродна. А зараз прачытаю вам вясновы верш, які называецца «Вырас Васілёк». Вырас Васілёк, як знак, як сімвал, там, дзе аніколі ён не рос. І надаў мне ён не толькі сілы, але стаў нагодаю для слёз. Скуль узяўся ў веснім агародзе, хто яго сюды калі прынёс? Ах, як шмат цудоўнага ў прыродзе, вось і ён узяў і тут прарос. Я сарву яго з замілаваннем, засушу на добры напамін пра маё апошняе каханне, пра імя, якое носіць сын. Вырас Васілёк, адзін-адзіны, як пасланнік сонечных нябёс, кветка сінявокай радзімы, на жаночы мой шчаслівы лёс. Я жадаю, каб і у вас у ўсіх быў шчаслівы лёс. І прачытаю вам верш яшчэ таксама вясновы у гэты сонечны дзень «Тюльпаны». Час недарэмна скарыстаны, мінаю наш універмаг, але яго гарой тюльпаны у банках, вёдрах, на сталах. З чаго яны? З вясновай пены, пяшчоты сонечных вышынь, і ўжо пяюць, звіняць катрэны маёй абуджанай душы. Бяру шчасліва, як каханне, як сэнс жыцця, як цэлы свет, як сімвал весніх спадзяванняў на лепшы лёс. Жывы букет з вялікай вераю святою раскрые кожны свой бутон. Тюльпаны пахнуць навіною, яны мой весні камертон. Ну і на заканчэнне нашай
невялічкай сустрэчы я прачытаю вам верш пра сваю радзіму. І, напэўна, ён тычыцца і нашага сённяшняга часу. Называецца «Але». Мая гаротная старонка, цяпер не лепшыя часы, але спяваюць жаваронкі, звіняць у полі каласы, але бягуць, вядуць сцяжынкі лугамі поўнымі расы, і на вясёлыя дажынкі свярбяць далоні і насы. Але грыбоў і яблык нізка пад сонцам млее на цвічку, але майструе дзед калыску доўгачаканаму ўнучку. І дзівіць зорная сінеча, і прахалода поўных рэк, і кожны дзень, і кожны вечар запомніць хочацца навек. Для суму знойдуцца прычыны, тым больш у гэтыя часы, але вясковыя жанчыны ткуць залатыя паясы, але жывуць яшчэ прымусы, каб госці елі і пілі. А гэта значыць, беларусы стаяць трывала на зямлі. Будьце здаровыя, мае дарагія!